2021 год, час дзейнічаць, мабілізаваць усе рэсурсы, дэманстраваць, што нас большасць. Гэта цытата з прэс-рэлізу агульнай сустрэчы Офісу Святланы Ціхановскай, Каардынацыйнай рады, Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, а таксама Веранікі і Валерыя Цапкалы. Удзельнікі сустрэчы абмеркавалі план перамогі 2021, аднак пра яго дэталі публічна распавядуць толькі на наступным тыдні. Но ўжо зараз мы пагаворым з адным з удзельнікаў гэтай сустрэчы, кіраўніком Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Паўлам Латушкам на відэасувязі з Варшавы разам з намі. Вітаем вас, спадар Павал. Добрый вечер. Спадар Павал, маючы толькі сціслы такі прэс-рэліз, цяжка без дэталяў рыхтавацца да прадметнай размовы менавіта па гэтай сустрэчы. Таму першае лагічнае пытанне да вас. Магчыма, все-таки пра нейкія падрабязнасці гэтай сустрэчы можна распавесці ўжо сёння, не чакаючы прэс-канферэнцыі на наступным тыдні. Галоўнае, што гэта адбылася сустрэча аб'яднаная ўсіх камандаў. Мы яшчэ раз пацвердзілі, што мы разам. Ніколі не існавала расколу. Заўсёды мы працавалі ў адным рэчышчы, каб дасягнуць адной галоўнай мэты, якая аб'ядноўвае нас. Гэта пачаць будову новай Беларусі. Зразумела, што ёсць варункі, ёсць патрабаванні з боку беларусаў, беларускага грамадства, і гэта з'яўляецца нашым асноўным прыярытэтам. Гэта тое, што нас аб'ядноўвае. Вельмі важна, што сёння мы можам канстатаваць наяўнасць даволі моцных камандаў, якія гатовы ўзаемадзейнічаць, узаемакаардынавацца і дасягаць той мэты, якой мы паставілі. Мы ўжо маем структуры, і гэтыя структуры сфарміраваны менавіта па тых канкрэтных мерапрыемствах, ініцыятывах, накірунках, якіх мы працуем і працавалі ў мінулым годзе, яшчэ больш актыўна будзем працаваць у бягучым годзе. Спадар Павел, уласна наконт адзінства і непасрэднай працы ў 2021 годзе, літаральна праз момант, праз адно пытанне. Я толькі ўдакладню яшчэ тэхнічна. Вось гэтая сустрэча сённяшняя, гэта штосьці надзвычайнае, гэта прынамсі адна з мэтаў паказаць, прадэманстраваць адзінства ўсіх дэмакратычных сілаў, альбо такія сустрэчы ладзяцца з пэўнай перыядычнасцю? Па-першае, яны ладзяцца з перыядычнасцю. Мы камунікуем рознымі сродкамі сувязі і заўсёды стараемся каардынавацца, так што гэта не мае нейкі такі надзвычайны характар, бо апошнім часам вельмі шмат было пытанняў, і гэтае пытанне ставіліся перадусім з боку, ці закіды рабіліся з боку спецыяльных службаў, якія казалі пра нейкі раскол паміж камандамі галоўнымі сёння, можа, ініцыятывамі, як штабамі, камандамі, якія працуюць ў дэмакратычным рэчышчы. І гэта яшчэ раз падкрэсліць адказ. Мы адзіныя, мы аб'яднаныя. Але галоўная мэта ўсё ж таки была не гэтая. Галоўнай мэтай з'яўлялася выпрацаваць план канкрэтных дзеянняў па канкрэтных накірунках, акрэсліць дакладныя тэрміны, захады, каб мы маглі матываваць грамадства, каб мы маглі матываваць і міжнародную супольнасць дзеля таго, каб дасягнуць той мэты, якую ставім мы перад сабой. І я перакананы, што мы дасягнулі гэтай мэты. Мы апрацавалі даволі дакладны алгарытм па накірунках, звязаных з унутранай сітуацыяй Беларусі, неабходнасці маштабіравання унутранага пратэста ў нашай роднай краіне супраць гэтага рэжыму. Мы абмяркоўвалі пытанні знешнепалітычнага накірунку, персанальных санкцый, эканамічных падыходаў, прамых ці ускосных санкцый, іншыя магчымыя формы і метады, якія будуць выкарыстоўвацца намі сумесна, супольна ў весну, і пачынаючы, можа, фактычна з сённяшняга дня, пачынаючы з лютага і ў весну бягучага года. Уласна, яшчэ да вясны з прэс-рэлізу, наколькі я зразумеў, калі што, папраўце мяне, калі ласка, плануецца аднаўленне ўжо ў лютым масавых акцыяў пратэсту, вулічных. Ці так я зразумеў прэс-рэліз? Трэба зразумець адно. Акцыі пратэста ніколі не заканчваліся. Людзі вельмі актыўныя. Яны выходзяць на вуліцы, яны выходзяць і ранкам, і вечарам, і ў выходныя дні, ў працоўныя дні. Яны прадстаўляюць сваю пазіцыю. Калі той, хто сочыць за тэлеграм-каналамі, ён можа бачыць гэтага штодня. Але апошнім часам у нашай камунікацыі з дварамі, з мясцовымі ініцыятывамі узнікла таксама пытанне, ці не варта вярнуцца да больш маштабных акцыяў пратэста. І
І адказваючы на гэта пытанне, аналізуючы яго, зразумела, што мы будзем перадусім слухаць тых людзей, які актыўна дэманструюць сваю пазіцыю. І я думаю, што ўжо наспявае час дзеля таго, каб мы выйшлі на масавыя акцыі пратэста. Ёсць разуменне, што ёсць рызыкі, пагрозы. Улада ідзе вельмі жорстка. Яна ставіцца вельмі жорстка для тых людзей, якія выходзяць, каб выказаць сваімі крокамі, сваімі дзеяннямі ацэнку дзеянням нелегітымнай улады ў Беларусі. Але мы разумеем, што ўнутрыпратэсная актыўнасць з'яўляецца галоўным фактарам, які стымулюе да змену сітуацыю ў Беларусі. І тым ліку ўплывае на рэжым і з іншага боку, і, конечно, гэта важна і для нашых знешніх партнёраў. Але ўсё ж таки мы разумеем, што ўсё ў нашых руках і перадусім ад нас залежыць будучыня Беларусі. Спадзявацца можна сколькі заўгодна на кагосьці, на суседа, але трэба верыць у саміх сабе і змагацца нам самім за гэтую перамогу. Бо мы не можам ніколі, я думаю, пагадзіцца з тым, што ў турмах знаходзяцца нашыя сябры, нашыя паплечнікі, простыя беларусы, якія нават не займаліся актыўнай палітычнай дзейнасцю. Вось гэтая сітуацыя з Барушкай, якую мы бачым і з болем успрымаем. І такіх прыкладаў, на жаль, кожны дзень нараджаецца дрэнных все больш і больш. Ці можам мы з гэтым пагадзіцца? Не. Гэта фактар, які, безумоўна, будзе стымуляваць пратэсную актыўнасць. З іншага боку, мы бачым, што і ўлады пачынаюць нейкі гандаль закладнікамі. Фактычна, гэта тэрарыстычныя метады тэрарыстычнага рэжыму. Калі яны спрабуюць уже публікаваць нейкія спіскі пад амністыі, разумеючы, што ўсе гэтыя людзі вінаваты, невядома, у чым яны вінаваты, якія яны злачынствы здзейснічалі, але яны ўжо спрабуюць пайсці тым шляхам, які яны абіралі многакратна, шматкратна, менавіта пагандляваць лёсам людзей. Яны кагосьці ўключаюць у спіскі, кагосьці выкрэсліваюць у спіскі, яны будуць спрабаваць гэта прапанаваць захаду ў адмену на санкцыі ці ў перапынку дзеля того, каб санкцыі не прымяняліся. Але гэта яшчэ раз сведчыць, што час для гэтай улады, ён скарачаецца. Эканамічная сітуацыя вельмі моцна цісне. Знешнепалітычны ўплыў вельмі моцны. І таму гэта маніпуляцыя. Фактычна, яны спрабуюць перакінуць адказнасць за тое, што людзі знаходзяцца ў турмах, на дэмакратычны рух. Але прабачце, не лідары дэмакратычнай апазіцыі, не людзі пасадзілі ў турмы нашых сugрамадзян, беларусаў. Гэта менавіта зрабілі ўлады. Гэта тыя ўлады, якія адмаўляюцца расследаваць злачынствы ў Беларусі. Гэта ўсё дадатковыя элементы, якія будуць, безумоўна, стымуляваць маштабіраванне гэтай пратэснай актыўнасці. Але мы таксама прапануем і новыя тэхналогіі, якія будзем у адпаведным часе аб гэтым інфармаваць грамадства і прапаноўваць у іх удзельнічаць. Спадар Павел, уласна, вось наконт новых прапановаў. Вы вось глядзіце, вы згадвалі якраз вось эту хвалю хейту, а таксама раздраю, скіраванага на тое, каб раскалоць дэмакратычныя сілы, пратэсны рух, інспіравана гэта было спецслужбамі. Тут у ацэнках я з вами цалкам згодны. Між тым, там вось гэтыя правакатары, яны ціснулі на тое, што ёсць праблемы там з фондамі салідарнасці, ёсць праблемы з падтрыманнем рэпрэсаваных, ёсць праблемы, што няма адказаў на цэлы шэраг такіх балючых пытанняў. Ці правільна я разумею, што план перамогі 2021, які абмяркоўвалі ў тым ліку і сёння ўсе супольна, ён утрымлівае адказы вось на падобнае пытанне? Зразумела, што ёсць структуры каманды, якія адказваюць за канкрэтныя накірункі асобна. Ёсць накірункі, за якія мы адказваем разам, дзе мы аб'ядноўваемся дзеля таго, каб быць больш мацнейшымі, больш магутнымі і больш верагоднасць была дасягнуць тых мэтаў, якія мы ставім. Але ўсе гэтыя, можа, праблемныя пытанні, якія ці штучна, ці рэальна існуюць, яны, конечно, будуць вырашацца. І гэта таксама абмяркоўвалася падчас гэтай сустрэчы. Але я не хацеў бы пераацэньваць іх. Яшчэ раз, давайте не будзем ісці тым шляхам, які нам прапаноўвае рэжым, тым шляхам, якім нам прапаноўвае спецслужбы. Бо яны менавіта перадусім зацікаўлены ў тым, каб зрабіць нейкі раскол. Ці паказаць яго штучна, нават калі яго рэальна няма, а яго няма.
показаць яго штучна грамадству і паказаць, што тут ёсць раздраі, нейкія там элементы, хтосьці цягне ў адзін бок, іншы ў другі бок. Не, это была вельмі шчырая размова сяброў, паплечнікаў, вельмі дакладная, вельмі канкрэтная, з акрэсленнем канкрэтных задач, канкрэтных крокаў, алгарытмаў, дат, тэрмінаў, аб'яднання рэсурсаў дзеля таго, каб дасягнуць гэтай мэты. І гэта самае галоўнае. Гэта ўжо зусім іншая сітуацыя, якая было, можа раней. Мы сапраўды ўжо структурыраваліся. Мы ведаем гэтыя кропкі, на якія трэба ціснуць дзеля таго, каб дасягнуць той мэты, аб якой мы ўсе разам марым. Спадароў Павел, вось вы шмат разоў гаворыце, узгадваеце слова «структурызаваліся». Мы таксама ведаем, што, да прыкладу, адразу некалькі групаў спрабавалі размаўляць з захадам наконт санкцыяў супраць Александра Лукашэнкі. І нават была такая праблема пра тое, што а каго ўвогуле слухаць. Структурызацыя, пра якую вы кажаце, ці маецца на ўвазе таксама тое, што ўрэшце ў дэмакратычных сілаў ёсць, ну, скажем, одна група працоўная па санкцыях, якая канкрэтна гаворыць ад імя ўсіх дэмакратычных сілаў. Калі ёсць, то ці можна таксама гаварыць пра нейкія будучыя пакеты санкцыяў, таксама там 4-я, 5-я хваля санкцыяў, ці можна трошкі канкрэтыкі тут? Ну, па-першае, не было такой раз'яднанасці ніколі, это трэба зразумець. Была, можа, такая вельмі гіперактыўнасць людзей, якія перажываюць за той, што дзеецца ў нашай краіне, за той здзек над беларускім народам, і людзей, якія хацелі быць, можа, больш актыўнымі. Але сёння, сапраўды, дзякуючы вось акрэсленню галоўных накірункаў, галоўных кропкаў, галоўных інструментаў, мы маем абсалютна агульную пазіцыю, што датычна структуры прапанавання, якая можа прапаноўваць увядзенне тых ці іншых санкцый персанальных, ці гэта звязаных з кашалькамі рэжыма, ці гэта звязана з карупцыйнымі схемамі, якія выкарыстоўвае рэжым. Каб сапраўды тут не было, можа, шмат ініцыятываў, каб гэта быў адзіны голас. Але я кажу, што гэта не было праблемаў. Гэта хутчэй таксама штучная сітуацыя, якая падымалася, але фактычна ў рэальнасці яна не давала, можа, нейкіх адмоўных вынікаў у каардынацыі. Але тое, што зараз ужо будзе большая каардынацыя, гэта напэўна. І гэта таксама, я лічу, вельмі важным дасягненнем, і нават не гэтай сустрэчы, бо гэтае рашэнне было прынята некалькі тыдняў таму назад, каб зрабіць такой аб'яднаны цэнтр, аб'яднаную групу. Уласна, наконт гэтай аб'яднанай групы, ці можам мы таксама гаварыць пра тое, што ў нейкім сэнсе гэта альбо правобраз, альбо ўжо увасабленне ценявога альбо альтэрнатыўнага ўраду, які зараз бы дзейнічаў у замежжы. Ці можам гаварыць пра гэта? Не, мы не кажам пра гэтую гісторыю. Гэта не з'яўлялася тэмай для абмеркавання падчас гэтай сустрэчы, так што не было такой прадмета нават і размовы. Мы не ідзем шляхам стварэння нейкіх пасадаў, нейкіх месцаў для патэнцыяльнай працы. Няма ніякага тут барацьбы за нейкія партфелі. У нас ёсць толькі агульная, адзіная барацьба супраць гвалту, супраць рэпрэсій, супраць гэтай нелегітымнай улады. І ў гэтым мы абсалютна аб'яднаны. Гэта толькі чалавек, які сапраўды не мае жыццёвага досведу, ці чалавек, можа, занадта амбіцыйны, ці чалавек, не разумеючы сітуацыю ў краіне, дзе ён знаходзіцца, можа зараз размаўляць пра нейкія пасады. Такіх размоў увогуле няма ні ў структурах, ні ў камандах, якія прымалі ўдзел падчас гэтай сустрэчы, ні ў ходзе гэтай сустрэчы гэта не абмяркоўвалася. І я перакананы, і не будзе абмяркоўвацца. Наша галоўная мэта – гэта забяспечыць той дзень, калі Беларусь пачне развівацца дэмакратычным шляхам. І вось тады ўключаюцца ўсе палітычныя інструменты і механізмы, калі розныя людзі, розныя палітычныя сілы, палітычныя партыі могуць прымаць адкрыты, нармальны ўдзел у дэмакратычных працэсах. Спадар Павел, наконт вось там розных правакацый, якія мелі за мэту раскалоць пратэсны рух, вось я калі аналізаваў, то мне здаецца, там яшчэ мінімум адна мэта ёсць, гэта дыктаваць уласную павестку дня, каб вось
увесь пратэсны рух займаўся там не звяржэннем рэжыму Лукашэнкі, дасягнення там справядлівасці і дэмакратыі ў Беларусі, а вось на нейкія дробныя сыходзіў, марнаваў сваю энергію на нейкія дробныя справы. Ці вось гэты план перамогі 2021 альбо не ён, а агулам перамовы паміж усімі камандамі, усімі дэмакратычнымі сіламі прадугледжвае якраз дыктаванне сваёй павесткі дня, на якую бы ўлада ўжо мусіла рэагаваць, як мы назіралі нешта падобнае, скажам, у жніўні, у верасні. І я адразу працягну гэтае пытанне, ці калі ёсць такое штосьці, ці вось гэтая павестка дня, яна зможа абудзіць тых беларусаў, якіх не абудзілі ў 2020 годзе ані каранавірус, ані фальсіфікацыя выбараў, ані вось гэтай жахлівай рэпрэсіі. Калі ласка. Ну, я паспрабую, можа, трошки адчыніць заслону, бо, зразумела, вы мне задаеце шмат пытанняў, спрабуючы атрымаць информацию, але это была агульная домовленность команды, что мы все ж таки позднее проведем пресс-конференцию и представим отповедный план дзеянняў. Ну, калі мы возьмем, например, галоўныя накірункі, это знешнепалітычны накірунак. Знешнепалітычны накірунак это персональные санкции, это экономічныя санкции супраць режиму. Калі мы кажем про знешнепалітычны накірунак, это криминальная отказность у рамках универсальной юрисдикции. Это стварэнне международного трибуналу по злачынствах, якія здзейснены і здзяйсняюцца ў нашай краіне. Калі мы возьмем пытанне ўвогуле эканомікі, напрыклад, пытанне еўрабондаў, еўрааблігацый, крэдытных ресурсаў, якія выдаткоўваюцца менавіта рэжыму, які ён пазней скарыстоўвае ў рэпрэсіўных мэтах. Калі мы кажам пра пратэсную актыўнасць у сталіцы і важна ў рэгіёнах нашай краіне. І калі я буду працягваць гэты пералік пытанняў, то по кожнаму з гэтых накірункаў у нас ёсць абсалютна дэтальныя падыходы, апрацаваныя ідэі, ініцыятывы, можа нават гэта ўжо не ідэі, гэта трэба казаць ініцыятывы, якія будуць пакладзены адпаведным чынам і на паперу, і ў галавах тых, хто будзе гэта рэалізоўваць, перадусім гэта галоўнае, і мы будзем аб'ядноўваць рэсурс. Мы разумеем, што, конечно, супраць нас стаіць сістэма. І гэтую сістэму перамагчы зможа толькі моцная, аб'яднаная, сістэмная дзейнасць дэмакратычнай беларускай апазіцыі. Усе здаровыя сілы аб'ядноўваюцца дзеля гэтага і аб'ядноўваюцца разам, каб дасягнуць гэтую мэту. І ніякіх падзелаў тут, палітычных арыентацый, нейкіх спробаў перацягнуць коўдру ці пайсці ў бок няма. Мы аб'яднаны ў гэтым. Вось мы акрэсліваем накірунак, пад гэтым накірункам ідуць канкрэтныя задачы, падпункты, под гэтымі падпунктамі стаяць тэрміны, пад імі стаяць адказныя. Калі адказная структура не ў стане самастойна рэалізаваць гэты праект, альбо варта, каб яна ўзаемадзейнічала з іншай камандай, яна ўзаемадзейнічае, аб'ядноўвае рэсурс, акрэслівае тэрмін і ідзе да гэтага тэрміну. І ўсё гэта разам стварае сістэму дзеянняў, акрэсленую, якая, безумоўна, павінна нас прывесці да выніка. Толькі такая праца, толькі такое ўзаемадзеянне гарантуе нам тое, што мы дасягнем той мэты, якая для ўсіх нас вельмі важная. Ну, напэўна, мэта, і можна назваць адным словам, гэта перамога, уласна, план перамогі 2021, сама назва. І вызваленне Беларусі, бо давайте разумець, што мы сёння павінны казаць пра вызваленне Беларусі, бо Беларусь захапіў рэжым, гэта вайсковая хунта, гэта тэрарыстычная структура, арганізаваная злачынная група, якая выкарыстоўвае сілавы апарат ціску, падаўлення, якая рэпрэсуе людзей просто так, незалежна ад чаго. Ім няма прычынаў, повадаў, ты можаш не ў той бок паглядзець, і ты будзеш рэпрэсіяваны. Ты будзеш знаходзіцца пад арэштам, ці атрымаеш крымінальную справу, ці страціш працу, ты вымушаны будзеш з'ехаць за мяжу. То есть мы фактычна сёння ставім пытанне вызвалення нашай роднай Беларусі. Конечно, улада будзе гуляць у гульню. Улада пачынае гэтую гульню і з так званым усебеларускім народным сходам, і з так званай рэформай Канстытуцыі. Ну, калі, напрыклад, размова ідзе пра тое, што
Конституційний суд буде на 30% формироваться президентом нелегітимним, 30 Советом Республіки, 30 Палатой представників, замість як це було 50/50. Ну, пробачте, які гэта дэмакратычныя змены? Мы ж ведаем, што парламент ніколі не абіраўся, ён заўсёды прызначаўся. Так што улада будзе гуляць, яна будзе, конечно, ўжо пачынае гульню і на заходным накірунку. І для нас вельмі важна тут аб'яднаная пазіцыя і еўрапейскіх структураў, і Злучаных Штатаў Амерыкі, Великабрытаніі, Канады, тых партнёраў, тых краін, якіх больш за 40 долучылася да актыўнай пазіцыі супраць гэтага рэжыму. Вось калі мы будзем тут мець таксама аб'яднаны фронт, і мы павінны аб'яднана дзейнічаць, і гэта існуе, і гэта будзе толькі паглыбляцца, мы маем гарантыю таго, што мы дасягнем нашай мэты. Праз унутраны пратэст, праз усе дадатковыя фактары, якія ёсць магчымымі да рэалізацыі, знаходзяцца ў нашых руках. Спадар Павел, дзякуй вялікі вам за размову. Ад сябе дадам, што мяне асабіста вельмі цешыць, што чырвонай ніткай праз усю нашу размову прайшла тэма адзінства, таму што сапраўды ў адзінстве наша сіла, як кажуць беларусы, гуртом і бацьку лягчэй біць. Дзякуй вялікі за размову. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, быў з намі на відэасувязі з Варшавы.